Угу. Так, і ось, здається, ми на тим же місці, у той же час, ну, амаль што у той же час. Вярнуліся, будзем глядзець, працягваць гуляць. Мне здаецца, можа нават зараз не будзе ніякіх technical issues. Такое адбываецца звычайна, так. Ці можна мне тут яшчэ заглушыць экран. І тады будзем працягваць. Сёння у нас будзе таксама працяг Hollow Knight, і мы у папярэднім стрыме вельмі шмат чаго зрабілі, вельмі шмат набылі ўсякіх рэчаў. А сёння мы можам пайсці і даследаваць яшчэ землі, якія мы недаабследавалі у станцыі. Это што у нас храм душы на горадзе Слёз. Мы пойдзем у новую лакацыю, таксама паглядзім, ці можам мы дайсці да першага старэйшыны. Вось. І такім чынам будзем зараз гэта ўсё увесь свет даследаваць. Так, можа нам якую здольнасць сёння дадуць дадатковую, і трэба памятаць, што мы можам яшчэ атрымаць два дадатковых, трэба нам два дадатковых амулеты, каб дадаць яшчэ сябе одну ячейку пад амулеты, так, па цане. Вось, і таксама можна было бы яшчэ прайсці ў вёску багамолаў, там ёсць такі вось закуток, які таксама не даследаваны яшчэ. Ну, то шмат дзе яшчэ мы можам забадзяціся, прайсці, паглядзець, но будзем рухацца з правага боку ў левы, здаецца, і будзем глядзець. Таксама, калі там ўсё з наладамі добра, я ўжо казаў, што мне удалося трохі навайкодзіць, і можа гэта была прычына сёння, чаму я так трохі спазніўся, дадаць некаторыя плашкі з такімі лёгкімі фактамі аб Hollow Knight. Яна будзе з'яўляцца кожныя 2 хвіліны у правым ніжнім закутку. І на працягу, мне здаецца, ось гэта нашых усіх 3 гадзін гульні. І там амаль іх 100, я не ведаю, будуць ли яны трапляцца паўторна ці не, але будзеце, можа, заўважаць гэта ў трансляцыі. Пішыце свае меркаванні, ці так, ці прывабна гэта такі фармат, ці можа гэта увогуле незручна, і можа гэта прыбраць на наступных страмах, але калі будзе якийсь фідбэк, будзе занадта лягчэй, зразумелы, как бы зрабіць гэтую трансляцыю яшчэ более лепей. Так, ну тады хопіць тады і размаўляць, пойдзем, дзе мы зараз знаходзімся, дзе мы зараз наше месца, ці ёсць у нас нават гэты наш компас. Мы таксама выкарыстоўвалі гэты наш так новый амулет з тым, што у нас новыя наши птушкі, не птушкі, а наши сябры, дзеткі з'яўляюцца і дапамагаюць нам у нашай барацьбе. І мы паглядзелі таксама палёну духаў апошні раз. Можна таксама, трэба памятаць, што можна нават смахнуцца так з духамі. Можа паспрабаваць нават зараз гэта зрабіць, паглядзім, ці наколькі гэта добрая ідэя, і ці можам мы штосьці такім чынам зрабіць. Так. Ты мне моцна б'еш, я нават я тебе потрапіць не магу. Так ты забіваеш, ну тут нават ты не можаш з імі ніяк смахнуцца, так? Добра. І ты мне заўсёды зараз будзеш біць мяне?
зараз нам патрэбна цікаць. А калі я пашкоджу аднаго з духаў, то тады атрымліваю гэтых. А ты яшчэ не заўсёды потрапляеш па ім. Но няма ніякага, мы не маем ніякай здольнасці, каб аддаць гэты адпор таксама гэтаму духу. Можа паспрабаваць яшчэ якуюсь атаку праз душу зрабіць. Можа гэта яго остановіць. А, у меня нема души. Так я нават не трапляю, так, па яго. Цікаем. Чым сэнс я збег? Калі я вярнуся, ты зноў такі нас уже не памятаеш. Добра. Не ведаю, пакуль тады не зразумела, ці можна там яшчэ як гэта смахнуцца з гэтымі духамі, але ж куды мы зараз пойдем, паглядзім па нашай мапе. Тады мы ідзем да хуткага перамяшчэння у станцыю караля, у правы бок закуточак. Так. Так, а нам патрэбна тады вось сюды тады, так? Так, і вось мы тут, а што тут яшчэ можна паглядзець? Ці можна нават тут залезці ўверх у гэтай станцыі на гэту. Можа, дзесьці і можна. Зараз хутенька паглядзім. Ой, далёка лететь. Далёка лететь нам. Ну тут мы памятаем, мы тут спускаліся. Мы тут бадзяліся, а там, здаецца, ўсё зачынена. Добра, і тады ідзем у левы закуток уніз, а можа спачатку паглядзім, ці ёсць там шлях у верхні закуточак спачатку. Так, бяжым. Зноў ты. Трымаю, у меня ўжо моцны гэты стрэл. Можа, з гэтым моцным стрэлам, калі тры разы патрапілі, і, здаецца, хутка змаглі перамагчы гэтага ворага, які вельмі марудны. Ты прыкрываешься шчытом. Ідзіце да мяне, калі ласка, я наўпрост перапрыгну вас. І уніз тады ёсць указальнік на гэту новую лакацыю, але ж мне трэба успомніць, што тут мы бачылі. І там, мне здаецца, павінен гэта двойны прыжок, так? Якога у нас пакуль нема. А я тут навызваліўся. Ну так, павінен там двойны прыжок. Я просто гляджу, што на мапе яно паказвае, што можна праз сцену патрапіць уверх, але ж гэта не так зусім.
на самой справе. Добра. Так, не паміраем. Таким чынам у нас што? Из локации. Тогда мы можем пройти сюда вниз и можем пойти у левый закуток там доследовать. Але ж я зараз подумал, что может быть тут якусь новую локацию пакуль падтрымаць, а пойти все ж таки пойти ўсё ж таки до вёскі багамолаў, и там есть вось гэта, я не памятаю. Там есть лаўца, может быть у той закуток пройти лепей. Так прывабна, но можа все ж таки пакуль нам дазваляюць все ж таки пройти у гэту локацию, тады ідзем, может быть, сюды. Может там корніфер все ж таки ён телепортнуецца і зноў з'явіцца у патрэбным нам месцы, каб нам мапу-то прадаць. Так, а тут мы якраз гэты нашы існасці збіралі. Мы сабралі гэтыя ўсе існасці. Пу-пу-пу, так, мапы тут няма. На правым закуточку, так, гэта дрэўца ёсць. Існасці. Тут якісь-то, здаецца, як жылчнаводдзе у Сілксонгу, штосьці падобнае, не? Унізе там, о, там унізе якісь там шипы. Так, ворага пабілі. Трохі здароўя атрымалі, ідзем далей. Так, ну там нічого прывабнага няма, але там заўсёды могу штосьці схаваць. Распрацоўшчыкі. Так, сюды б'ем, там б'ем. Не спяшаемся. Гэты даследам гэтай лакацыі. Вчора таксама быў стрым такі трохі сурбурны на учора ўвечары на дэмкі, якія павыходзілі, якія можна было паглядзець, каб можна было трохі запланаваць, можа набыць якісь гульні. Нам-то там якасныя дэмкі атрымаліся, акрамя Рувелі, якая цікавая па сваёй стылістыкі, па лору, і такі point-and-click з элементамі лупу. Каму цікава, на канале ёсць запіс гэтага. І мне здаецца, тут трохі будзе перафармаціраваны гэты наш скедулінг на стрымы. Мне здаецца, што будуць вечарныя стрымы пакуль праходзіць панядзелак, сераду і ў пятніцу. Панядзелак мы будем рабіць дэмкі, у сераду, можа быць, у нас будзе накопленыя хорар-гульні, а ў пятніцу вырашым, можа будзе сітуацыйна гэта рабіць, каб паспяваць таксама на канале штосьці рабіць дадатковае, а то такім чынам не заўсёды паспяваецца зрабіць патрэбныя рэчы там з прэв'юхамі, з абработкай відэо. Паглядзім, як з такім фарматам мы будзем хутчэй спраўляцца на гэтым канале. Ну і якісь цікавыя рэчы таксама, каб наладзіць, каб гэта ўсё развіваць. Так, а тут у нас толькі дзірка ўніз, так? Ну, мы так дакладна там уніз спусціліся. Так, а што тут у нас? Так, мы яшчэ спусціліся ўніз. А тут механізм пальнікі для некага пропуску. І дагэтуль мы не знайшлі гэты пропуск. Мне здаецца, што гэта якаясь важная штука для перамяшчэння паміж лакацыямі таксама.
А чамусьці у нас дагэтуль мы штосьці не знайшлі ці не заўважылі. Так, это мне здаецца, тыя брамы, якія гэта дазваляюць прайсці. Ну і вось, так, я не чую корніфера, ці нават ёсць ён дзесьці нездалёк, ці ўсё ж такі ён пакуль на лакацыі там, дзе медузы бадзяюцца. Так. Так, не читайте газет и не играйте у Силксонах до обеду. А чему? Силксонах до обеду. Таким чином, что все пошли на обед, и вы никого не знайдете на Твиче. Чомусь про Силксона, потому что это все равно все ж таки Hollow Knight. Вчора быў вельмі файны вечар з Міхасём, ён гуляў у Сілксонах, там вельмі файны моманты за праходжаннем цитадэлі. Настрой сапсуе. Да, мне здаецца, што не сапсуе настрой, наадварот. Мне здаецца, што можна знайсці шмат медытацыйных усякіх штук у Сілсонгі, ты нават тебе не трэба шмат разважаць, думаць, можна адключыцца, нема тут якіх-то пашагавых РПГшак, так, якийсь пролік, ты просто бадзяешься, б'еш ворагаў, знаходзіш якісь рэчы, якія тебе дапамагаюць. Ну, толькі праз тое, што тебе у якийсь момент патрабуецца біцца з ворагамі, якія можа быць трохі складаны, і гэта будзе трымаць час. А вось другі час гэта якийсь такі мастацкі досвед лакацыі. Ось, знайшлі, бабадзяліся, знайшлі корніферы, якія тэлепартуюцца з адной лакацыі да другой. Так, катэгорыю забыў змяніць. Гэта я, так, забыў. Это на Твичы. Пачакайце тады. У нас нават сёння какие-то магнітны буры дзень з тым, што нічога не працуе і не хацеў танчыць ТВ з нашым гэтым. Гэта я так зрабіў, так. Чаму? Ну, выдатна, да, я мог памыліцца. Так, Hollow Knight, так, у нас не Сілксонах. Думаю, чаму гэта не ўсё было? Разважанне, дзякуй Твардхі за гэты заўважальны это наш пра тое, што мы вось во што мы тут гуляем. Так, остальное опісанне, мне здаецца, добра, все тут прыгожа. Все павінна было змяніцца. Вяртаемся. Вяртаемся, так, а ты мне мапу-то продашь ужо, ну не так уж мне здавалася там, что было цена не такая же вялікая. Ты что, не кажешь, что адсюль назад до магазина ісці далёка, дам ногам яшчэ трохи адпачыць. Калі нядоўга, не хочу, каб і Зельда трывожылася за мяне. Так, адпачывае корніфер, чакае пакуль, што тут у нас робіцца. Так. Мясціны палаца. Тут есть гэты трамвей, наш Трамп, а яшчэ тут ёсць нават падказка на чамусьці на лаўцу, пакуль мы туды не прыйшлі. Это якаясь паска, мне здаецца. Не может быть так легко. Лаўца мне распавёў, дзе яна на мапе. Ці заўсёды ён гэта рабіў. Так, кульнули гэты знак. Тут таксама трэба другі прыжок, добра.
Так, я иду. Я бегу, я крочу. Что тут у нас? Это геоприемник с символом лавки. Ставить гео. Ну вось. Я веду, что тут это не бескаштоўна будзе. Таксама не ведаю, ці было на трансляцыі гэты показываліся ли плашки, не зламаўся ли гэты вайп-кодинг с JavaScript, HTML, з гэтымі картачкамі. Не, вось я якраз паглядзеў, ёсць там, ну, не ведаю, калі хтосьці глядзіць і ці вы лічыце добрай гэтай ідэяй дабаўляць, можа, якісь фактычныя звесткі па той или иной гульні у момант, калі мы гуляем, каб можна было таксама штосьці прачытаць цікавае ці не. Ваше меркаванне будзе для мяне вельмі важным. Так, тут можна было трохі застопнуцца. Так, фіча падабаецца, добра. Тады пакуль у нас по гэтаму яе пока сябе застаецца на стрыме. Вось. Там амаль 100 гэтых факт-чекаў, але яшчэ яны не такія, якія хуценька LLM-ка чат-GPT-овская нам іх дадала. Там нават, мне здаецца, якісь зусім явны, але ж будем глядзець, там у рандомным спісе з'яўляецца, можа будзе цікава. Так, і што? Тут апынуліся зноў, нам другі прыжок патрэбен. Так, б'емся. Чаму тут ёсць закуток і чаму тут акрамя гэтага закутка нічога няма, не зразумела. Ну, можна было пайсці, там вялікая такая ось пячора, мне здаецца, ці вобласць з правага боку, там штось цікавае ёсць. Так, а куды вы збеглі ўсе? Беглі ўсе па норам. І не разумела, хто збег. Калі я тут апынуўся, это прайсці-то ўверх больш не змагу, так? Ну, спусціліся ў якуюсь дупу. Трэба зноў было парадумаць, паразважаць перед тым, як ляцець уніз. Так, а што гэта жоўтае? Так, а ты як? Ты тоже паўшчун? Пяшчун. Здаецца, тоже пяшчун, але ж не такі складаны, як той пяшчун, якого глядзелі. Так, а куды вы все бежыце? Так, а як ты хочаш, щоб я тебе там забіў, калі ў мяне нема стрэлаў уверх? Што гэта? Так, і можна дадаць, што гэтую фічу нават генераваў гэта ўсё чат-GPT. Я толькі ўставіў, паглядзеў, як гэта працуе. Такім чынам, што можа нам ніколі ўжо нават не прыйдзецца шмат распрацоўваць ручкамі, і гэта трэба, і мы можам гэта рабіць хутчэй. Так, там можна... там завальваемся ўніз, потым мы ідзем уверх. Добра, так, а яшчэ у нас, што мы можам себе трохі палепшыць. Так, а навошта я гэта зрабіў? Зразумела, проста.
прайсці, ўсё роўно патрапіць на пікі гэтыя. Пікі тачоныя. Обана. Зноў збеглі ад мяне. Здаецца, не мае сэнс там з гэтымі тыя, хто гэтыя жоўтыя плямы да нас спускае зверху, змагацца. Вось з такімі, хто на зямлі, можа, мае сэнс. Зразумела, такі, як гэтыя рандомныя яны падаюць. Так, зноў пікі тачоныя. Так, пайшлі адсюль. Тут наўпрост трэба прабегчы, а можа тут нават ісці. Вось так прыляцець хуценька. Так, гэта так працуе. Працуе, калі мы далёка знаходзімся. Можна прилететь таксама і тут, не здаецца. Ну, амаль што. Да, хопіць. А колькі па цябе стрэліць патрэбна? Зрабіў 1. 2 таксама недастаткова. Другі, трэці, ну з трэцяга разу ты можаш. 3 схапіла, але ж я яшчэ таксама нанёс гэты цвікам некалькі удараў, так. Можна яшчэ там уніз прайсці было, так? Так, на Hollow Knight ёё моды, а я нават не ведаю. А якісь моды можа быць на Hollow Knight? Можа скін змяніць или якісь дакладныя моды? Ты мяне спытваеш, можа ты ёсць. Ну, можа якісь файны, каб ці ускладніць гульню, можа быць, так? Так, тут якая-то пачвара. Зараз мне з'есць. Не з'есць. Просты ключ. Так, мы знайшлі просты ключ. Тут якийсь жучок з'еў нашага якийсь-то ваяр быў пілігрим. Мы тут унутры. Можа на прывіху можна будзе ўзяць. Калі гэта я запамятаю, можна наступным разам. Якія могуць быць моды на 2D такие платформы? Давайте поразважаем. Может быть якийсь мод, каб гуляць у двоих. Але мне здаецца, гэта мультиплеер, ён занадта складана рабіць. Ён патрабуе серверы. Мне здаецца, не такія шталту моды могуць быць. Можа быць таксама дадатковая якая статыстика мод, які дадатковы. Яшчэ што-небудзь? Якія ваши прапановы? Что тут стоишь-то? Так, ось нам і понадобився наш моцний удар у таким випадку, коли ми не поїдемо. Мені здається, популярні моди на заміни механік босів. Ну да, може, коли ти вельми фанат Hollow Knight, ти вже пройшов Hollow Knight чи Hollow Knight Silksong, ти можеш усталювати собі моды, как у боссов так были другие механики, и ты мог еще раз там уже складанность, да, змяніць, чтобы еще складанее была гульня, как робить себе якийсь челлендж и знову насолоджуватися гэтым моментом.
Было бы цікава. Гэта хутенька можна прагугліць, мне здаецца, але ж у меня няма пад сабой пакуль гэтага браузера, калі вы можете гэта паглядзець, ці ёсць моды, ці ёсць на гэты якийсь такі спрос, тады было б цікава даведацца. Я сама моды раней разрабляла, і па маім вопыце самыя папулярныя моды не на скіны, а разнастайныя механікі. Так, я вот ведаю, напрыклад, ну цікава, што тут ёсць нават распрацоўшчык модаў, мне здаецца, што трэба ведаць, каб гэта зрабіць. Мне просто цікава, як гэтыя моды нават увогуле робяць, таму што па майму досведзе вот я гуляў больш, калі сустракаўся именно з модамі і іх варыятыўнасцямі. Конечно, там ёсць более старыя гульні, але ж больш такі прыклад, які я зараз памятаю, напрыклад, я гуляў у Little Company, які мультиплеерны гульня, і калі яна толькі з'явілася, шмат хто нават вот звонку пачаў рабіць моды на скіны, пачаў рабіць моды такія, як там лакацыі новыя, там планеты, якія ты там даследуеш, збіраеш гэтыя там, напрыклад, рэчы, новых монстраў дадае. Я так разумею, што гульня павінна як-то быць разроблена такім чынам, чтобы ты мог лёгка гэтую модульную сістэму увесці, ці гульня патрэбна быць у публічным доступе, каб ты мог даразвіць гэты праект. Я не ведаю, як гэта адбываецца на самой справе, но то, што моды так хутка змаглі зрабіць шмат хто, мне здаецца, што сведчыць аб добрай архітэктуры гульні і нескладанасці, так, каб яе прапатчыць, але я, можа, магу памыляцца на гэты конт. Можа, хтосьці десамблюе гэты асэмблерам гэты прам да сістэмнага коду, так, да машыннага всю гульню, і можа там рэгістры мяняе. Ну, гэта, мне здаецца, не вельмі так ты будзеш зачыняць, так, гэтае месца. Вот было б трохі даведацца, як звычайна робіць тыя, хто робіць моды. Ці можа гэта разнае, залежнейшае ад гульні, як там гэта ўсё зроблена. Так, а ў кім месцы мы зараз так, візуальныя моды часцей сустракаюцца ў гульнях, дзе няма фанацкіх утилітаў, бібліятэк для распрацоўшчыках. То есть ёсць яшчэ якісь тытулы, якія дазваляюць нават, наверное, у якійсь там движке ўжо там якаясь праца была для гэтага зроблена, што можна было пачыць і рабіць моды, так? Зразумела, цікава. Ты што, тут палёг? Хтосьці ўскрыў цябе чарапуху. Я не хотел тут бодяться. Тебе он... не приходите, шапуху залезли. Разбитый сосуд. Ну все, зараз глядим, як тут... Что тут рухається, як яно працює. Так, ты лётаешь, ты махаешь, ты робишь дэш, ты прыгаешь на мяне. И так само у тебя есть атака, якая это блюбки дастае, так, зразумела. Зразумела, але ж гэта нічога не... Можна нават недалёка, так, бегчы. Што яшчэ можаш рабіць? Яшчэ? Ось, так ты яшчэ можаш? Добра. Окей, часто мне лікавацца. Не зразумела, які час мне пакуль лікавацца. Нескладанае, здаецца, пакуль. Не ведаю, гэта адна хваля ці другая, што мы можам узмацніцца пакуль, што нам не патрэбны компас, не патрэбны гэтыя.
Можна паспрабаваць узмацніць якраз нашу прыладу з гэтымі нашымі дзіцяткамі нашымі, паглядзець, як гэта працуе, калі у тебя ёсць душа. У гэтым выпадку можа гэта будзе прасцей. Так, направо. Чакайце, што нам трэба абысці? Ці не? Ці мы адчынілі? Уже забыўся. Заперлі. Вярніце майго хлопца. Заперлі майго хлопца, не ведаю, што з ними рабіць. Ты вылез адтуль? Ці дзяўчынку, ці хлопца, ці дзяўчынку. Так. Што яшчэ? Так, яшчэ што тут з'явілася. Ой, не трэба. Так, ось момант для лікавання добры быў. Будзем ведаць. Атрымаў ты, а я пабег. Так, а будзе яшчэ гэты момант, каб... Будзе. Файна. Ну, гэтага не трэба было рабіць. Сколькі у меня яшчэ? 2, так, ёсць. Ой, это я не побачыў тут, што адбываецца. Так, пацешна трохі глядзець, як ён ракетай ляціць. Так, нават у Сілксонгу такога няма было. А не, было. Тут яны просто перебудавалі гарызантальны палёт у вертыкальны у Сілксонгу. Ну, всё, як-то, всё геніальнае, гэта просто зроблена. І калі будзе трэцяя частка, тады ўжо гэта будзе не гарызантальна, не вертыкальна, гэта будзе дыаганальны дэш такі вялікі. Надаецца, я не праспойлерыў тут шмат. Хто збіраецца гуляць з Сілксонгі, не хацеў гэта чуць. Так, наўпрост трэба адбегчы і ўсё будзе ў парадку. І дачакацца моманта, калі можна будзе трохі падлекацца. Так, ну мне атрымалось трохі падлекацца, але ж мне таксама збіраюць душы гэты згенераваны нашы маленькія дзеткі. Так, можа быць, не зусім добрая ідэя была, так, а я не так далёка быў праз гэтае месца, чтобы падлікавацца зараз. Добра, будем терпець. Так, это я так прыгожа скокнуў. Чына ракеты клай земля паветра. Так. Ну, ты атрымаеш асалоду, калі ты яшчэ ляціш. У тебя яшчэ кантролер гэта рэагуе на гэта выбухоўкі. Ну, прышпільна, што я до Сілксонгу не гуляў на джойпадзе ніколі. Гуляў, можа быць, але это было у госціках, можа. Так сябе набыў і
так файна і тактильна прывабна, што ты ёсць гэты маторчык. Калі штось такое адбываецца, то ёсць гэта прышпільнае адчуванне. Ты мяне дастаў. І так дастаў, так. Падмануў мяне. Я думаў, што ён проста скокнуць, а ён яшчэ скокнуў і адышоў. Зноў гэта зрабіў. Пачаў рандомна рухацца, як ты. Так, моя задача гэта бегчы. Так, а тут вельмі блізка ён да цэнтра экрана, калі быў на палове, тады было прасцей. Так, адзінка засталася адна. Так, ёсць час. Я бегаю, мои маленькие бьюсь, так? Собака. Псина. Голову поднял. Ну что, это не моя перемога, это вы все зрабілі, молодцы. Які у тебя геймпад? Сабе хочу, да ўсё браць надзейна не могу. Так, у мяне геймсір, я не ведаю, тут ёсць фірма у Польшы, якая не занадта танныя гэтыя кантроллеры геймсір, но мне падабаюцца, я знайшоў себе фіолетавы, які такі з тым, што у него ёсць, я не ведаю, просто мне не з чым параўнаць, але ж мне падабаецца, зручны, добрыя тут кнопачкі, добрыя гэтыя все механізмы, за выключэннем тое, што у RT і LT кнопках у меня на адным кантроллере зламаўся, я не ведаю чамусьці, гэты такі, там ёсць стержень, і там ёсць, зламаўся гэты, я не ведаю, как пераламаўся гэты маленькі стержень. І я думаю такі, што можна набыць себе гэтыя запчасткі, каб мяняць, калі трэба. Ён, калі яго адкручваеш, ён такі весь, не складаны, то есть там усе механізмы простыя, можна было змяніць, але ж геймсір не прадастаўляе гэтыя запчасткі. І из-за того, што такі кантроллер і танны, і ты можаш набыць новы і яго на запчасткі выкарыстоўваць. Таму я купіў себе трэці кантроллер, тому што у меня была пара кантроллеров, і трэці як на запчасткі у меня ёсць. То есть вось такая гісторыя. Але цікава, што добрый такі, можна было Xbox-ны или PC-шны паглядзець таксама, але штосьці мне я замовіў на AliExpress, каб паспрабаваць замяніць, але я паглядзеў, што там нават яшчэ меней такія на LT-RT запчасткі, што мне здаецца, што там гэта часцей праблема з гэтымі кнопачкамі, але я гэта дакладна не ведаю. Так, мы перамаглі, а што мы атрымалі? Нічога мы не атрымалі з... Чаму я спусціўся тут сюды? У меня няма гэтага.
А, ну он нам адчыніў дзверы, так, і тады мы што, мы далей у левы бок прайшліся, і што тут? Здольнасць, но монаршыя крылы. А, ну ось і другі прыжок. Ось мы тут зараз яшчэ себе шмат чаго адчынілі. Паглынуты, монаршыя крылы. У паветры, каб махнуць крыламі, карыстайся гэтым паветраным крылам, каб пералятаць ворагаў, знаходзіць новыя шляхі. Зразумела. Зразумела, як гэта. О, тут нават гэта болей павольней, чым у Сілксонгу па механікі, яна болей хуткая у Сілксонгу. Тут нават і ўзлятаеш яшчэ вышэй. Цікава. А можна знайти штосьці яшчэ тут у камбіне выкарыстоўваць? Ну, толькі можа удар уніз, калі ты можаш з наскокам рабіць гэта. Ну все, мы такі ўжо вельмі шмат тут адчынілі гэтым, і можам павярнуцца, так? Падумала наконт кітайскага флудзіджы. Вейдер кажуць топ за свае грошы, але родны дадатак страшней атамнай вайны, лепей цераз Steam падключаць. Ага, зразумела. Ну, так, можна паглядзець. Мне здаецца, там па візуалу яшчэ можна паглядзець, які там больш прыгожы, як он выглядае. Было б цікава таксама паглядзець. Што ўвогуле ёсць на гэтым маркетинге контроллеру. А ты што? Ты уже душа? Тебя можно собрать и так? Так, нема гэтага мапы гэтага краю, а што, кулакі бок мне крочыць. Ще пытанне, наскільки танны гэта контроллеры, тому што мне здаецца, вось гэта, які я купляў, на сколькі гэта будзе ў далярах. Гэта будзе, мне здаецца, амаль можа 30 даляраў. Дзесьці так, 35 можа. Ці танна гэта, ці не танна. Можа пісічна яшчэ. Так, а чаму я... А, ты хочешь реванш зрабіць? Так я не хотел. Пошкодуй мяне. Я просто пераблытаў, что тут мы с тобой сустрэнуліся яшчэ зноў. Он павінен быць хуткім, мне здаецца, гэта такі хуткі рэванш, не? Я памыляюся, тут яшчэ складанне, другая частка. Угу. О, так я без конца магу гэта рабіць. Цікава. Летим. Будем махаться зараз ще. Вже треба тут у м'ясо їсти. Навпрост. Типа хто кого заслешить, заб'є. Ось ти такий. Так, ну у м'яса не вельми, да.
атрымліваецца. Мне здаецца, можна было просто стрываць. Так, хуткае перамяшчэнне не атрымалася. Спрабуем разгуляць асцярожней. Так, асцярожней. Я сказал и атрымаў уже 2 адзінкі. Так, отойди. Так, ты проспал, а я не смог полекаться, потому что мне не хапіло праз моих гэтых хлопчукоў. Так, ну з маленьких, якія лётаюць, можно было бы фарміць гэтыя душы. Пакуль ён тут бегае, он еще прыгает далеко. Угу. Ну, еще раз попробуем. Можно зарабіць себе установу, калі у нас есть самавадзяльныя наши хлопцы, напрост бегать, пакуль яны будут яго потрошку забивать. А як тут можно хутенько Можно хутенько, але ж трэба ведаць куды. Згублены сваяк. Сваяк, тому что гэта таксама пілігрым, так? Так ты машешься. Так, вы мне там перашкаджаеце. Я, можа, абрадуюся, што атрымалася так лёгка перамагчы, а ён такі, ну всё, тебе капец. Яшчэ раз спрабуем. І можа будзе добра сходзім да лаўцы, зменім білд, паглядзім, што можа ўсё ж такі ўзмацніць сябе на чары, як у нас гэта атрымалася у папярэдні раз. Так, так, ты маш, я лякуюсь. Мне спадабаецца, што там гэтыя NPC-шныя версіі, яны перашкаджаюць вельмі моцна. Так, ты упаў, я лякуюсь. Так, ты мяне пабіў, я не успеў палікавацца. Мне нават здаецца, што перашкаджае гэты з ніцямі, таму што ён затрымлівае цябе ў паветры, а тебе патрэбна хутка рухацца. Я зараз прыбяру ніці і пагляджу, што ёсць яшчэ. Ну, цікава. Я нават не чакаў таго, што можна будзе у сусвеце душ. Ці гэта па-за душамі, гэта у сусвеце, можа, сноў, таму што там лаўцы сноў можна яшчэ будзе з ім змахнуцца. Так, чакаем. Глядзім. Так, пакуль прыбярэм гэтых нашых хлопчыкоў, але можна было бы іх застаць. Так, набывайце душу пры атрыманні шкоды, гэта застаецца, гэта ідзе. Сілу чары не буду насіць ворагам больш шкоды, гэта таксама пусть у нас застанецца. Што яшчэ? Хутка лікаванне можна было б дадаць.
ну ось і 3 ўжо няма больш чаго нам з чаго мы маглі б туды дадаць цікавага. Павільён да сігнальных цвікаў. Ну, можна так паспрабаваць, і гэта цалкам мы павінны будзем на сябе, на свае гэтыя усілкі. А як тут хутка я ўжо забыўся? На Б вниз, нет? Все, забыўся, як тут уже шмат уже дадалі да здольнасці, ўжо пачынаеш троху блытацца так. Не-не-не. Ты б'еш нават ці не? Так, хуткае лікаванне у нас ёсць. Пабягу галавінскія апавяданні пад гарбату чытаць. Добра, так, добрага цядзенёчка трохі, канешне. Можа забягу яшчэ добрага стрыма, так. Будзем чакаць, калі што завітавай, калі ёсць час. З гарбатай, з кавай, галавінскія справы, мне здаецца, трэба набываць касцюмы, все гэта, здаецца, шмат чаго трэба яшчэ зрабіць, каб патрапіць на якусь галавінскую вечарыну. Так, а мы пакуль будзем тут далей бадзяцца, спрабаваць што-небудзь рабіць. Хату упрыгожваў. У нас ёсць, засталіся якісь упрыгожванні нават з папярэдняга году. Але трэба на краму даехаць, паглядзець штосьці новае, што можна было да хаты набыць. Таму што мы там всякие упрыгожванні рабілі, там кубачкі, у нас ёсць таксама гірлянда там са скелетонамі. Было бы прывабна якісь такі сама восеньскія штукі всякие набыць. Глядзім, што мы зможам. А так, да. Было бы цікава як-то прыйсці на якусь вечарыну, але ж не ведаем, десь тут можна там такую вечарыну з всякімі касцюмамі галавінскімі прыйсці. Але у нас яшчэ ёсць не гэты час на гэта. Так, а вы хату упрыгожвалі, калі у вас ёсць там? Так, а сяброўка сябравала скінуты хіцін з сваіх павукоў, зрабіла класную гірлянду. Вось, хендмейд я цалкам паважаю. Можа, таксама штосьці такое можна будзе зрабіць. Можа, нават жонка зараз вяжа всякія коўтачкі і свіцяркі, можа яна таксама... у нас яна звязала гэтую тыкаўку. Ужо она у нас есть, можа гэта таксама падойдзе да хэллоуінскага вайбу. Так. Так, нам калі чытаеш паведамленні, тады ты ў такім полумедыцынным стане знаходзішся. Так, зараз паспрабуем сканцэнтравана паглядзець, што у нас, ці можа на штосьці трымацца, ці не. Я так збег. Палекацца-то я не паспеў, так, все роўна. Так ты на мяне бяжыш. Хутка атыдзі. Так, я не паспяваю праз гэтых лятучых голландцаў. Подлекацца. Так, яшчэ раз паспрабуем. Уже маленькія маглі б таксама і на гэтых лятучых голландцаў трапляць. Так, а я ўніз. Яшчэ ўніз.
Что ж ты свояк? А сколько у тебя здоровья увогуле? Так, ты на меня напрыгнул, я гэта не чакаў. Ці ёсць у тебя момант, калі я магу падлекацца? Вось калі біць можа нават струменчыкам. Так, не он. Откуль вы себе беретесь-то? Генерирую все и генерирую этих. Коли бы не генерировал, было простее. Ну что вы тут? Вось мы сустрэліся зноў. Можа гэтых маленькіх потокам стрэлам все ж таки. Так, не разумею, калісьці ён просто б'е дашам, а калісь робіць гэта напрыг. Трэба ідэнтыфіцыраваць, калі ён гэта робіць. Дзе? А, ты не спачатку пачынаеш іх генерировать нават. Так, ну вось пайшлі складаныя ворагі. Нарэшце пайшлі складаныя ворагі. Ну, гэта цікава. Гэта цікава. Нават калі я не паспяваю лячыцца праз хуткае лекаванне, тады навошта яно тады нам патрэбна у нашым гэтым білдзе. Будзем глядзець штосьці более моцнае, тады зараз яшчэ раз паспрабуем і пойдзем яшчэ паглядзім на тое, што мы можам выкарыстоўваць яшчэ. Можа ўсё ж такі нашых маленькіх-то саманавадзяльных хлопчиков, девчонок все ж таки заставить працаваць-то на нас. Можем, но просто трэба больш пуляць по ворогу, лікавацца, шукаць гэты таймінг, глядзець ось на гэтых павярховых. Так, далёка. Далёка у меня есть час падлікавацца нават. Но яны так не... Забіваюць мяне, забіваюць. Калі забіваюць, тады пробуем штосьці іншае. Штосьці іншае, будзем эксперыментаваць з гэтым. Можа цвік падоўжыць, каб... Так, я забыўся, што тут трэба ляцець. Тут еще я заўважыў цікавую анімацыю, што ён падразляе гэтыя ліаны, калі леціш. Так, такі маленькі, але заўважаны гэты момант. Так, і такім чынам у нас тут ёсць чорныя пакуты, можа, они наадварот былі карысныя, так. Так, ворагі будуць лятаць далей. Гэта не зусім. Ёсць штосьці трывалае цела, можа трывалае цела тут дадаць. Паспрабуем з гэтым пайсці, не ведаю, наколькі гэта будзе зручна, наколькі гэта нам дапаможа.
з нашими хлопчуками. Чому я туди звалився? Верніться мне 2 хелспойнти. Так. Сюди подбилися. Треба з Дашем паспрабаваць, каб сапраўды ведаць, куды я потраплю, калі я буду рабіць дэш, а не калі я буду прыгаць. Але у меня уже есть крылы. Так, почему там... Так, моя задача наўпрост пазбегаць гэтых пашкоджанняў. Сказаў я сябе, што гэта вельмі проста, не? Так, падышоў, бамбануў мяне, так. Я не паспяваю. Пакуль. Но лепей, таму што гэтыя маленькія яны дазваляюць гэтых NPC-шных таксама збіваць, і гэту прастору мне павялічваць, каб я мог збегаць ці наносіць якісь-то удар дадатковы. Так, не падаем, не падаем. Ты ж зусім не складаны, просто ты... шмат варыятыўнасці, што ты можаш рабіць. Так, я не паспеў падлікавацца. А дзе вы мае дапаможнікі? Можа тут скокаць трэба паверху, можа тут нам так крылы далі, можа гэта быў такі весь намёк такі. Скокай уверх, бей па гэтым. Не, ну гэта ты, канешне, праз усю лакацыю напрыгнуў на мяне. Што я мог зрабіць? Медыцыйны адпачынак. Ты яшчэ і адыходзіш, так, сабака? Вообще. Нема ні сорому, да, що ти робиш? Так, ён мяне... Я не ведаю тут, што пакуль як. Ёсць мноства рашэнні, так. Шмат. Що я попаў? Ай, калі я упаў, тады я зноў пачынаю, добра. Што ты шмат стратэгій і ты не ведаеш, якая з них лепей в данном выпадку, але ж галоўная стратэгія гэта у тым, чтобы не атрымліваць пашкоджанняў і шмат рухацца, мне здаецца. Шмат рухацца і глядзець уважліва, што робіць вораг, таму што я не гляджу,
зараз уважліва, тому що я думаю, што як ён будзе мяне атакаваць. І такім чынам я атрымліваю пакуты. І трэба прымаць гэтую дыстанцыю, мне здаецца. Тому што ну, будзе напрыгнуць, не, зараз просто б'е. Просто прыгнуў. Ну вось гэта вот складана, калі ты ўжо ўверх ідзеш, то так, тут вот праз дыстанцыю мы змаглі далёка абысці і ну, ён не патрапіў. Ну вось тут либо ўверх он прыгае, либо ў бок. Калі он робіць гэта ось зверху, то тебе не патрэбна лезці ўверх. Так складана думку гэтую трымаць. Так, я збег. А вот тут я не збег. Тут я зусім не збег. Тут ужо іх так шмат, што я не ведаю, што з імі рабіць. Можа себе рух павялічыць, можа трошки хутчэй рухацца. Там я ведаю, што у нас ёсць такі амулет, які можа нам дапамагчы ў гэтым. Так, зараз то высменем, паглядзім, будзем тут. З гэтым эксперыментаваць. Так. Мне падабаюцца вось гэтым, можа быць, трэба яшчэ паглядзець, таму што іх столькі шмат налётваюць і можа будзе лепей, каб калі я атрымаю пашкоджанне, я змагу іх, яны змогу знішчыцца, так. Цвёрда стаяць на месцы, гэта пакуль прыбярэм, што тут яшчэ ёсць, памятаю, страціць душу, павялічыць аб'ём душы, павялічыць аб'ём душы. Можа вось гэта взяць. Я хацеў што з хуткасці дабавіць, але ўжо няма гэтых штук, але можа з хуткасцю пакуль таксама паглядзім, ці гэта можа не патрэбна зараз, таму што мы і так можам дэшам даволі паспяхова пазбягаць атак. Можна спрабаваць капіць душу, біць стрэламі. Яна будзе трапляць таксама ў паветраных ворагаў, і такім чынам, можа быць, гэта будзе прасцей. Так, это я зваліўся. А нават мне не забралі адзінку здароўя, так? Таму што я у сусвеце сноў. Так, а куды? Згублены сваяк. Дзень добры. Дзень добры, будем по цябе глядзець, што ты робіш. Так, ты робіш, ты б'еш, ты падпрыгваеш. Так, я ўжо шмат страціў, а нават гэтымі стрэламі я магу сябе трохі адвесці ад сябе. Так, на мяне напрыгнуў. Так, было бы добра проста хутка павялічыць сябе здароўе. Так, у меня ёсць яшчэ адна мысль, але мы пакуль я яшчэ не будзем. Прымяняць можна яшчэ таксама, там ёсць па крысталах, каб здароўе сябе павялічваць у 2 адзінкі, тому што не хапае. Не хапае нічога.
Так, дэш. А, дэш не атрымаўся. Можна рабіць толькі дэш. І зноў я не попаў. Так, а что у нас еще есть по здольностях? У нас еще по здольностях есть гэты удар униз. Можа его таксама, калі у тебе душа выкарыстоўваць. Ці будзе ён нам карысны. Ну, вось гэты, але ж мне здаецца, гэта толькі дабаўляе варыятыўнасці і ніякай пользы на гэтага няма. Ну, я нават не паспяваю з гэтым лікавацца. Будзем яшчэ раз паспрабуем і я не ведаю. Мы просто будем тады реакцию свою павялічваць. Раз ітерацыі. А чаму ты не залез? Ну, так адбываецца. Чаму ты так близко до мяне падыходзіш? Всецело не разумею. Окей. Стратегія з тым, чтобы набирать себе максимально здоровья, каб у тебя быў шанец трохи даўжэй тут пабадзяцца з ім. Для гэтага у нас ёсць гэта мы прабярэм, гэта таксама прабярэм не патрэбна. Ёсць такі крыстал, будзе кансерваваць душу павольна, але яшчэ падвойвацца. Вось гэты крыстал трэба 3 месяца. І што гэта пазначае, што у нас толькі 2 крыстала так падыходзіць. Я ніколі не выкарыстоўваў гэты білд. Але мне цікава паглядзець, ці варта такім чынам будзе ли 2 адзінкі за адзін гэтай за адзін будзе атрымлівацца. Таксама можа быць нам цвік дзе-небудзь могуць затачыць на мацнее, я не памятаю, тут быў коваль і ён прасіў белую руду, можа быць цвік таксама было б добра падтачыць. Полетел. Залетел. Вось мы тут. Как это будет выглядать? Ну-ка. Ты просто будешь больше сконцентрованы на тым, что як рухаецца ворог, это раз. Ты не будешь различивать на другие здольности, это 2. Так, я уже 3 отрымал.
Ну вось две адзінкі. Две адзінкі гэта лепей, чым одна адзінка. Вельмі ачевідныя гэтыя рэчы я кажу. Але ж зноў у меня няма двух ПП, я мог себе зноў набыць і нават магу пайсці ў клінч. Так, адыдзіце ад мяне. Так не паспеў, а было бы добра, калі б я себе трошки паскорыўся. Так, праз гэтых налётчыкаў я не змог себе аднавіць здароўе. Ну, весялее. Весялее, гэта я такое люблю. Такое люблю, ідці ў клінч, шмат рабіць пашкоджанняў, і ёсць моманты, каб можна было б хутчэй себе вярнуць здароўе праз гэты клінч. Трэба трохі яшчэ, пакуль яны не лятуць, можна было б се вярнуць у дарозе. Так. Ось момант ёсць. Нават быў. Яшчэ момант. Момант быў, момант згубіўся. Так, цікаем. А чаму на Б не зарабілася нічога? Так, на Б зрабілася, але ж тут наляцелі таварышы. Ух, сколько вас уже нагенерилось-то. Что мне з вами робить? Так, наскокнул. Скокнул. Вот чорные шупальца были, конечно, тут допомогли трохи. Тому що там нават 5 нагенерилося, але ж я не бачу, ці сама душа набувається, ці ні. Не робив би хутких наскоків своїх. Угу. Це який момент? Ось от такий момент може терпіти, покуль ось гэтага. Не відбувається. Так, ти все, ти у ауті. Я амаль що змог себе трохи здоров'я набити. Да хорош прыгать так. Все, мы уже начинаем зловаться уже, все. Так, коли нажимать dash, нажимать на крылышки, то ось тут можно такое перемещение это робить. Все, тебе капец. Я разловался. Не, ну коли ты только не так будешь свои напрыги робить. Мне здаецца, гэтымі напрыгамі вырашаецца праблема, што шмат хто робіць ідзе ў закуткі гэтыя. Таму вот такімі з напрыгамі ён кажа, што не трэба рабіць гэтага, гэтыя закуткі ісці. Чорт.
Так, треба нокаут, каб трохи выжыць. І то, як гэта занадта не дапамагло. І нават ніжні гэты слэш, ён тут зусім не добра робіць гэтую сітуацыю, таму што все равно гэтыя летаюць NPC-шныя дадатковыя ворагі, і ты наўпрост трапляеш у іх. Калі б ты нават мог прыгожа гэта здзейсніць, так. Ну тады, мне здаецца, трэба цярпець моманты, калі ён будзе у ауце, тады толькі можна лікавацца. Так, я ўжо сябе падбіў. Так, і вось гэта мне не падабаецца NPC-шны. Пакуль ты на NPC-шны адлікаешся, ён уже на цябе ляціць. Ну, я не ведаю, ты павінен двумя вокамі глядзець на NPC-шных і на то, як ён рухаецца. Гэта вельмі складана. Не дае мне ніякага шансу. Ну, можна проста ўжо спадзявацца на скіл. Проста пакуль гэтыя мантры, што ты не павінен атрымліваць пашкоджанняў, трэба лётаць, ці нічога не трымаецца. Куды вы летите? Вот куды вы летите? Адчапіць ад мяне. Калі б ён зараз на мяне наскокаў, я б уже скончыў. Ой, навошта я его потрапил? Мог бы подликоваться, поспел бы. Ну, здесь трохи не дотерпели, может. Трохи в этой бойке не дотерпели. Мы белорусы. Так. Ще раз тоді спробуємо.
Так, калі ты робіш што? Так, ты ляжиш, я лікуюсь. Так, ты маєш, я б так само подлікувався, але ж вельмі не в таким закутку знаходжусь. Так, ты махаў, я лікаваўся, тут на мяне зноў напылілі гэтыя твае сябры. А ты ідзі. Так, не. Так ты спіш, я лікуюсь. Так, я паспеў. Так. Не трэба генерировать этих своих хлопчиков. Так, трымаемся. Ой, я не побачил. Вот. Так, я тебя отодвинул. А у меня нема на лікаванні нічого болей. Так, хотел подліковаться, не поспел. Так, ты спишь, я бы подліковался, але ж тут меня зажали у правом закутку, я не збег. Ой, добре було спочатку. На сьогодні махачний день. Так, а чому я не бачу, колькі по часі сесія була? Сьогодні ми махаємося. Чана я гэта раблю онлайн, тому що онлайн, мені здається, коли такі непрості вороги, тоді тримають часі на стрімі, але ж мені чомусь здається, що тут не занадто складано можна гэта паспрабаваць зрабіць на стрімі, але ж глядзім. Тому що коли гэта будзе ўжо шмат часу трываць, може бути, мае сэнс. Ты собака, не. Ну, маленькая псинка не дозволила нам трымаць два хелспойнты. Може нам трохи пощастить так само. Окей, підтягуємо. Гэта пакуль самы такі, мне здаецца, працоўны білд. Тому што лікаваць дзесьці надо, пашкоджання атрымліваем шмат, либо тут трэба супер клёва рухацца і трапляць і па NPC маленькім, і по ворагу. Либо мы прыймаем то, што мы гэта не зможам разрабіць, і мы будзем знаходзіць гэтыя месцы для лікавання, так? Для двух сваіх адзінак. Не зразумеў, па чым я патрапіў, калі я падпрыгнуў. Так, у меня адзін.
Калі адзін гэты... А, тут яшчэ якісь там баблы яшчэ такі ляжаць. Чаму я падпрыгала? Так, то есть тут я змог бы падлікавацца, але ж вось тут ёсць момант. Куль гэтыя маленькія іх не так шмат. Што ты тут робіш? Так, ты мяне пабіў, а я, можа, паспею? Паспеў. Але я паспеў толькі на адзін. Так, ну вось, ён запірае, то есть запірае, таму што я пойду да сцяны, каб падпрыгнуць. Забіў мяне. Забіў мяне. Навошта? Так, ну гэта першы, мне здаецца, вораг у Hollow... Ай, не патрапіў першы вораг у Hollow Knight, які зараз зрабіў праблемы. Такія, ну, па часе, маю в виду. Не так все просто апынулася. На то и файно. Так, мне вот эти все ваши тут, которые лежат, непотребные, можно было так само тут эти прибрать, потому что они перешкоджаюсь. И ты так само перешкоджаешь, потому что ты прыгаешь, машешь своим. Ще от моих стрелов бегаешь. Так, що відбувається? Ой, тут навіть не поспів. Ну... Терпим. Тут навіть два хутких дэша трэба рабіць, каб пазбегнуць гэтай атакі. Ці у дзіркі гэтыя праходзіць. Так тут прыжкі яны наказваюцца вельмі моцна. Таму тут трэба бегчы болей, чым прыгаць. Гэта таксама якийсь-то досвід мы тут трымалі. Ось, можа, толькі пра такую атаку, але ж яна бачна. Ну ось, што адбываецца. Ну, не поспел. Мне не так моцна б'е ён, як не моцна б'юць гэтыя навокал. Мог бы и не спешить. Так, уйди. Ну и нават не перазбег. Будем навучацца. Так, калі зараз гэтым білдом таксама не атрымаецца, пойдем яшчэ спрабуем штосьці паглядзець. Конечно, можна і з любым білдом перамагчы. Калі ты глядзіш на рухі. Так, мне не патрэбны гэтыя пузырыкі. Ну, два дэша ў такім стане. Сюди повинен робити. Так, ты б'єш мене добре. Не б'єш. Я напрост бігаю туди-сюди.
Так, ось був добрий момент, як лікуватися. Кому це потрібно. Ну ось вони літають і все, я не можу нічого зробити. Так, ляжись. Мой шанс был. Он уже пройшов. Лякуємося. Угу. Угу. Сажали. Поспел. Все равно. Яшчэ час трымаць. Ты меня достал уже. Ну и навошта я его потрапил. Угу. Мне здаецца нават, што тут ёсць не толькі рандомныя удары у ворага, а то, што калі праз ворага і праз цябе ёсць вялікае расстаянне, тады гэта у вялікіх адсотках, што ён будзе рабіць гэты напрыг вялікі, які не дазволіць цябе адлікавацца. Такім чынам можа ўсё ж такі дыстанцыю гэтую трымаць болей. Чакать больше простого так, маленький, отчепитесь. Так. Момент был. Ще момент. Что за храс? Ну тут бах еще есть. Летайте на меня, не летайте, пожалуйста.
Калі ласка. Потно. Так, потно покутываем. Уже просто тут вести дикий клинч. Я больше не прыгаю. Я просто отримлював пошкодження і все. На этом. Так, ну можно еще изменить, поспробовать узмацниться все ж таки. И прибираем на шмат одинок повольность, может повольность все-таки заставить. Две одинки добре, две одинки можно заставить, а ось хуткость прибрать, взять, наприклад, так само набивати душу при отриманні шкоди може бути. Хуткость бегу ладальника можно взять. Можно бы взять ось этих маленьких. А кольки коштує? Черні покутов. Може черні покутов взять лепей. Окей, ну спробуємо з таким. Що робити? Треба шукати цей баланс. Між, може, лікування і пошкодження. Так, а чому ось тут все бігаєте так? А вот когда трапляешь, тебе дают все одинки, вылечивают добре. Ну что? Що ти вже в ауті? Нічого собі. Може не треба було брати тих
типу таких, тому що мені не хапає навіть мани на. Не буду брать самонаводяльных гэтых хлопчиков. Толькі робяць складанне і все. Лучше можа зрабіць хуткасць і цвік можа павялічыць, паспрабаваць. Вас приберем. Что тут у нас? 10 было. Тяжкий удар. Звикнула. Тривалое тело. А где повеличивая активик? Сколько оно будешь? Повеличивая объем души. Досягальность вика 2 целых. Ничего себе. А я на кольки? Ці вырашыць гэта штосьці, можа не. Ну, просто паспрабуем. Калі не, можа яшчэ тады зноў хуткасць забраць. Паглядзець. Ці сапраўды ён павялічыўся, ці не? Люблю такое. Калі трэба не прост. Мы уже ведаем. Як рухацца, што рабіць, дзе нашы гэтыя моманты. Так, яшчэ раз. Ну, все равно спорный момент, что у гэтых самонаводзяльных, что яны трымаюць душу, что у гэтых шупальцах, тому что шупальцы яны таксама цябе трохи пакідаюць у такім, ну, яны марозяць цябе у якістым стане, і такім чынам ты не можаш рухацца, не разумееш, куды тебе бегчы. І гэта не надто добра. То есть два нам гэтыя поінты можа не дапамагаюць моцна. Ты не кантралюеш, што дзе зараз ёсць. Ну ось. Пакуль самы добры білд быў з гэтым з лікаваннем. Як вы лічыце, што мы яшчэ можам паспрабаваць, каб прайсці гэтае месца? Вось гэта точно не. Вось пра гэта я нават не ведаю, ці будзе час гэта зможам мы нават гэта паспрабаваць выкарыстоўваць, так як няма хуткасці ў нас. Две лекалкі так, але ж павольней. І тады спрытнасць можна ўзяць. Можа ты шмат бярэш на сябе гэтае здольнасць, тады такім чынам, што свяцілішча душы, сілу чар,
Можу силу чар взять, повеличиваем объем души, отримать більше ворога цвіком, объем утячи. Можу вот это взять. Можу весь хед так само поглядеть. Мне кажется, мне здається, що на вот цвік, здольність по цвіку, вона так само, ну, як і була. Що рейндж їм таким і зостався. Тихо, то мені тільки подається. Так, ну що, ми з тобою знову тут танчим, на тебе ще магией моей души. Ось ти ляжиш, а я можу подлікуватися. Так, не змог я подлікуватися, тому що знову ти... Так, а зараз змог. Все одно отримлюю капець як моцно. Так, ось ти машеш. Ось я тут пытался это себе зробити, але все равно себе у мінус. І он ти зробив. Ти зламав мені гэта, так? Я лікусь. Отчепіться. Отчепіться. Не підходьте. Не треба. О, это добрый момент. Вот, 2 одинки змог. А 200. Еще. Так, лежишь, лежи. Так, ну что я могу расповести? С 2 лікуваннями одинками было нам все ж простее это все робить. Сейчас еще раз попробуем. Ну, просто не розумію, кольки ще по йому треба бить, щоб це все скончилось. Бо ніяких рис не було, ні по хвалях, нічого. Может, мы еще не готовы схимбиться. Так, что еще у нас есть? Что еще у нас есть? У нас есть еще... Може я щось не бачу. Тут у нас є так само ті, які розбиваються. Зміцняється повеличування шкоди. Это на 1 раз у нас, так?
А можа гэта можна і ў сне, но не разбіваецца, можа такім чынам. Так, гэта не падабаецца мне. Благаславенне Джонні, гэта такі моцны, калі нам дае дадатковыя, так, гэта можа взяць дадатковае здароўе. Ну гэта там, вось гэта. Гэта дадатковае здароўе, гэта хуткае лекаванне. Не хуткае лекаванне, гэта на 2 адзінкі. Мне здаецца, першыя две гэтыя дадатковыя, яны адыдуць хутка. І няма ніякай з гэтага. Так, а гэта што? Можа гэта не будзе занадта добра. Шмат душы на чары. Можа чарамі пуляць, можа рабіць нават узмацніцца толькі чарамі, тады лупасіць маленькіх, а гэтага чарамі біць. Але ўсё роўна, мне здаецца, хутка здароўе паменшыцца. Сілу чары буду насіць ворагам больше шкоду яшчэ. Тады вось гэта. Моцна павялічыць аб'ём душы, атрыманы б'ючы ворага цвіком. А гэта маленькі. Атрымліванне, то есть чары, то есть гэта білд на чары, так? Можна было, канешне, тут яшчэ быў гэты душу атрымаць душу, калі шкоду атрымліваеш, калі не б'еш. Но ўжо няма месца. Хоп, хей, ла-ла-лей. Трэба памятаць пра чары, можна на маленькіх набываць гэтыя. Спрабаваць проста працярпець. Но я не ўпэўнены. Здаецца, там так шмат усё рухаецца. Мы першую хвіліну вельмі шмат пашкоджанняў атрымліваем, таму нам толькі путь, шлях да таго, каб здароўе аднаўляць. Вось не атрымаць так. Нават калі я толькі што пульнуў, і ён ужо на мяне бяжаў. Вось яшчэ раз цябе. І цябе яшчэ вось. Вось я яшчэ набіў чараў, і вось так я зрабіў. Напрост чакаю нават гэтых маленькіх. І гляджу, калі ты ў нокдауне. Не, можа і працуе так. Можа гэта і ёсць шлях да перамогі. Можа і не. Перадурыў мяне. Чары трохі яго адштурхоўваюць. Цікава, можа гэта і спрацуе, такім чынам, што тут ёсць. То есть у нас чары моцныя, мы звяртаем увагу толькі на маленькіх NPC, не долетело, толькі на маленькіх, набываем такім чынам душу, калі ён будзе ў нокдауне, мы можам падлекацца. Все роўна. Ну, ось такі можа спрацаваць. Можа зараз у гэтым ёсць сэнс. Паспрабуем яшчэ раз. На мяне зноў зваліўся, зноў на мяне бяжыць.
Абдурыў мяне. Абдурыў мяне. Но гэта быў не вельмі шчаслівы, гэта пашчаслівіла нам раунд. Пашчасціла. Зараз мы крыкнем гэты арэшык, мне здаецца. Можа, нет. Ну, это я збег. Добра. Ще раз. Калі вы думаеце, што я кудысьці пайшоў і гэта гуляю які-небудзь я не веду, малодшы брат, то вы памыляецесь, так. Сёння у нас контент такі одновобразний, так? Чомусь ти не повернувся.
Так, вернусь в билду с хутким ликованием. Таму што з чарамі, канешне, добра, але ж я не бачу прагрэсу ў тым, чтобы яны шмат забіралі гэтага жыцця. І у нас все равно будуць якісь-то чары. Тады вось гэта все прабярэм, гэта все добавим, і няма ў нас больше месца. Будем біць, будем шукаць месца, каб адлікавацца, каб пацягнуць сваё жыццё, і паглядзім, што з гэтага выйдзе. Угу.
Наши любимые покуты, добре. Ну, лепей пакуль за двух... Ой, я нават не попал. Лепей за двух адзінак здароўя пры тым, што ты добра рухаешься, я пакуль не бачу. Зараз... А можа я не бачу якусь яшчэ можна дадатковую стратегію, як гэта можна было спрасцей здзейсніць, але ж будзем тады напрост набіваць скілл з гэтым ворагам. Глядзець уважліва, біць, бадзяцца. Это наш периферийный зор. Распрацоўваць. Що я не ведаю, як тут за всеми сачыць. Нават не трапляць да іх. Ну ты бок скокнув. Так, як вас шмат.
Мне вот не хапае хуткага гэта крышталіка, каб хутчэй гэта зрабіць лікаванне. Так, што тут яшчэ? А можа яны друг другу не дапамагаюць, можа толькі адзін крысталік павінны выкарыстоўваць. То, што мы нацепілі другі, можа гэта ніякім разе не дапамагае.
Так, ауч-патэта вітанкі, але ты хутка аднаўляеш здароўе. Так, у нас такі зараз стратэгія, як пабіць гэтага босса, каб такім чынам шмат атрымліваць пашкоджанняў, але ж і лікавацца ў 2 адзінкі, не сніма ніякіх больш амулетаў на гэта. Ось пакуль спрабуем так. Амаль што не упаў. Таксама не люблю на гэта атака вось гэтымі вось плямамі, тому што ён паспрабуе ці либо у дзірку попасці, у дэш 2 рабіць. Ну, ти запер мене знову.
Раздавіў мяне. Ведаеце, што мы тут павінны як-то прыклеіцца да зямлі болей, таму што калі мы пачынаем прыгаць, гэта такі хаос з гэтымі NPC атрымліваецца, што потым з гэтага вельмі складана выйсці. Павярховымі. Што гэта было такое? Ой, тут надто можна было. Ну, ось ти починаєш пригати і все. Ну, амаль што збег. Сёння не шмат мы маглі паглядзець, ну, змаглі шмат пабіцца. Хацелось бы за стрым ўсё ж такі зрабіць гэты вынік у добрыя. Ну, летать туды, сюды, у сваім Маша. Ось калі я пачаў прыгаць, тут мне занадта балюча прыляцела. Так просто надо глядзець вось гэтыя выпады гарызантальныя. Ну, сразу не паспеў. Горизонтальный гэта выпад. Ще горизонтальный будзе, не? Так, я можа паспею трохи тут штосьці зрабіць. Ну ось. Пачынаеш біць NPC, пачынае ламацца ўсё. Ну, я не поспею праз NPC тут. Что будешь робить? Я дома. Ну вот, не треба прыгать. Калі трэба прыгаць, так не трэба ўсё гэта рабіць.
А що відбувається? Чому стільки шмат? Не поспел, да? Навод. Не поспел, навод. Я навод, коли даже обновлюсь в Health навод это не показывается у этих у барах. Можно было зауважить, что я так уже несколько раз зауважал, что последние соток секунды, коли это здараецца, такі есть невеличкий баг у гульні, что не показывае тое здароўе, якое ёсць яшчэ. Засталося так пры лікаванні. Не ведаю, таймінг уже все не попадав ніяк. А може ще допомогло тое, що коли ти цвіком б'єш, може бути на одному місці там є так само такий амулет, який допомагав би стояти на місці, і може амулет худкості так само би допомог. Але у нас все забито стіною на відновлення двуходинок і худкості. Ну, я не веду докладно, чи худкость допомагає в этом, чи ніяк это не допомагає так. Угу. Угу. Ну ось от навіть вони там респауняться і ще так отрымліваецца. Давайте паспрабуем, можа, прыбраць адзін з амулетаў, яшчэ здароўя, заставіць две адзінкі і ўзяць напрост біццё цвікам, каб заставацца на месцы, можа, гэта якісьці баланс дадасць яшчэ. І хуткасць. Я прыбяру вось гэта, таму што я не ўпэўнены, што гэта так працуе. І дзе што-то... Вось. І... Дзе хуткасць? Вот это спрытнюга, так? Спрытнюга гэта хуткасць. Штосьці яшчэ нават мы можам взяць. Не колючие, это не трэба. Трэба, каб, можа, болей... болей нам душы добавлялася. Зараз будем пристосовываться до гэтага билда.
Будзе цікава, калі мы яго паб'ем, я пойду потым на YouTube пагляджу, як другія з гэтым босам змагаліся, можа у них гэта атрымалася вельмі проста, праз які можа білд, праз якусь стратэгію. Я пакуль пакутую на гэтым вельмі шмат. Відчуваємо. Так, Маша своей дубиной. Ну, он смог збегчи. Не паспеў, але ж все роўна набеглі гэтыя маленькія, перашкаднулі мне все. Гэта вядома. О, ёсць час. Так, замахнуліся, ёсць час. Не ведаю, паспелась ці не паспелась. Що не паспелась. А што ж ты так рухаешься? Цікаво. Так, меня нават контроллер не выбирае бок. А, ну вось, тут зараспаўнился. Так, это ж дзіравы рыцар, тут пакуты, гэта сэнс існавання. Так. Пакуль філасофія і не працуе з тым, што можна гэтыя пакуты некалькі зменшыць, але ж мне падабаецца, што ўсё ж такі гэта не самы такі. Ну, гэта першы, які не просты вораг у гульні. І тут трэба да яго прыяднацца, паглядзець, як он рухаецца, адчуць гэта ўсё на сваей скуры. Ну, то есть пакуль з Сілксонгам, якімі біліся з ворагамі і якія сустракаліся ў Hollow Knight, пакуль няма падобных. Калі быў падобны, ты ўжо разумеў, як тут трэба рухацца, што цябе патрэбна рабіць. Тут, конечно, таксама разумееш, але тут шмат рандому гэтага. І можа тебе калісьці просто падшчасціць, калі не будуць распаўніцца і ворагі, і яны будуць трохі далей, і ў таймінгі тебе дапамогуць. Але пакуль не надта добра шчасціць, нават ты не разумееш, што тут, як тебе тут трохі зменшыць. І нават ты не бачыш, калі былі хвалі, ты разумеў, што там можа яшчэ другая хваля, трэцяя, і ты мог абраць стратэгію якуюсь на кожную хвалю. Ты тут нават не разумееш, калі яна скончыцца, таму што ворог бачна, што распаўняцца болей NPC, але ты не разумееш, калі гэта скончыцца, і ці ты павінен ісці больше націскаць. Можа, у які-то момент мы ўжо прайшлі бы гэтага боса, трэба было трохі быць
смелейшим, і бегчы ўперад патрэбна было ў моменце, але ж ты не бачыш зараз, калі гэта скончыцца, нават трэба ли захаваць дарогу, либо лететь. Не бачу, де я бягу. Не поспел. Так, треба світло прибрать. Чекайте. Трохи слепить. Уже так. Здесь сьогодні трохи стрім затягнеться, покуль нас не тримається. Ну или покуль може на часик яшчэ. Калі не тримається, тоді буду вже офлайн гэта рабіць. Шмат часу уже потратили, не шмат пройшли. Вельмі моцна абрадоваліся, калі пройшли першую фазу гэтага нашага сваяка. З другой фазы нам пакуль не вельмі тут шчасце. Так, ты апынуўся тут, а паспець я паспеў. Добре, що стріли такі хоч пробивають його у якийсь закуток. Можа, гэта дрэнная прывычка, якая прыйшла Сілсонгу, калі быў вандерер ці страніца, калі можна было шмат слэшам набыць себе і душы і здароўя аднавіць, але ж тут занадта хуткасць аднаўлення, яна вельмі невялікая. Увогуле нават уже не трапляю.
Ну, не ще адбег. Ще адбег у другий бок. Треба сябе до зямлі прымацаць. І вось толькі там можна бачыць гэту анімацыю, калі ён робіць гэты дэш знізу, тады толькі прыгаць. Вось гэты момант. В астатніх просто бяжы па зямлі. Влево, вправо. Будзе тебе шчасце. Калі машет, тады можна было і здароўе яшчэ аднавіць. Так, ну тут леціць да мяне. Не трэба рухацца, ой, з гэтымі бадзяцца. Напрост выкарыстоўваць клінок і не рабіць ніжні дэш. Слэш, здаецца. Так, вось, я тут уже падпрыгнуў, не трэба прыгаць. Ой, я уже заблытаўся, дзе я знаходжусь. Так, ну я не змагу не аднавіцца, таму што ляціць да мяне гэты чалавеча. Так, можа яшчэ паспрабаваць усё ж такі хуткасцю адной адзінкі ўзяць, паспрабаваць, што яшчэ можна ўзяць. Не ў две адзінкі, а ў адну, але ж можа будзе хутчэй пакуль. Хтосьці да нас ляціць. Мы эксперыментуем гэтымі з білдамі, каб все ж таки разумець, як знайсці гэты баланс. Так, гэта прыбраць на 4 нават адзінкі, што яшчэ можна ўзяць. Вось гэта паспрабаваць все ж таки. Можа адкіт ўзяць, ці што тут яшчэ за 2 душу атрыму б'ючы ворагам свяком. Ну, душу можна павялічваць. І ўсё. Хай гэтыя маленькія, можа быць, усё ж такі дапамогуць з тымі, хто ляціць на мяне, і такім чынам. Я хацеў, я прыбраў, а я не ўзяў гэты хуткае лікаванне, так? Я хацеў хуткае лікаванне ўзяць, а я не ўзяў яго, ну добра. Можа, в гэтым ёсць сэнс. Просто бегчы, ось тут вось момант без хуткага лікавання, нават добра. Ця цвяком б'ем і так, ну ось зноў. Не трэба мне хутка прыйшоў, кажа, што вось там ужо ежу гатуюць. Нам патрэбна толькі глядзець на ворага і тот, хто лятаюць зверху, то есть ён сваіх NPC выкарыстоўвае, я сваіх выкарыстоўваю, можа в гэтым ёсць сэнс. Я нават падлекацца паспеў. Прабегчы таксама. Было бы добра яшчэ павярнуціся.
Ну, мне здаецца, можа вось гэта і ёсць той білд, які дапамагае шмат чаго. То есть у нас есть хуткасць, у нас ёсць NPC нашы, якія маленькія рыцары, якія таксама могуць дапамагчы зрабіць гэты тайм на лікаванне. То есть шмат чаго тут ёсць. Можа з гэтым будзе прасцей навучыцца. Так ужо ён нават он ужо ў нокдауне. Колькі ў мяне адзінак няма. Так, я не паспеў з гэтага пазбегчы. Так. Тут я паспею. Нават он да мяне не леціць. Нават я 2 адзінкі забраў себе. А ўсё роўно яшчэ 2 ёсць. Ну, будем чакаць, калі ён у нокдаун пойдзе, можа тады. Вось, і вось гэтых надо трохі хутчэй. Он поспевал лекаться. Ну, все так просто. Трэба ось шукаць гэтыя білды на ворагаў. Такім чынам ты, калі будзеш выкарыстоўваць гэты свой мозг, можа тебе будзе прасцей. Можа гэта проста нам пашчасціла зараз. Ці мы ўжо заскілаваныя. Так, ну можна было яго не вейкапіць. Это я сваім кажу. Завейкапілі мне. Теперь покутваем. Спить. Так, шості пайшоў. Пайшоў разнос. Что ты робишь? Я нават уже думал, что можу амаль ось уже там засталося трохи, а ён ще не помирае. Ну, поляціць якийсь маленький рыцар, да, заб'е яго, а ніхто не лётаў. Гэта быў добры ран. Я дасюль у шоку, колькі ў него шмат хп, колькі трэба гэта ўсё прабаванне чакаць. Лишь мы знайшлі білд, які нам можа дапамагчы. Зараз будзе прасцей. Ось ён нават хутка страчвае гэты свой што ідзем у клінч. Чакаем пакуль ён. Ну вось толькі калі можа таксама гэтыя маленькія мае у той момант яшчэ яго не вейкапілі, тады можа было б зусім добра.
спить. Спить, прочнулся. Так, Маша. Вы можете мне допомагать, коли ласка, не? Так, про всю мапу знову пішов. Беру свои слова назад, гэта нам пошчастило все ж таки, а не то, что мы знайшли билд, и нам будет простей. Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха. Приємно в один час. Мне вельмі подобається. То есть, конечно, вероятность того, что у меня сломалась гульня, у него бесконечная колькость здоровья, а лишь эта вероятность не такая великая. Так. Пошли вон. Протанчив тут. То ще. Так. Так, не треба знову прыгать. Казав я себе. И пошло. Ну, тому что ты коли прыгаешь, яны там навпрост у рандомном месцы респаўняцца, ты не можешь себе контролировать у полете, и у гэтым няма ніякага сэнсу. Тому трэба себе до земли. А коли напрост уже шмат ворогов, ты уже як-то подсознательно починаешь уже прыгать. Потому что шмат ворогов ты гэтым только и займаўся. Что прыгал. Нават вось была паспяховая стратегія, нават калі ты атрымліваў больш пашкоджанняў і успяваў адлекацца, усісці ў клінч і вось так бежаць і яшчэ бежаць і вверх тут біць. Так, ты завайкапіў, ну, сабака, так? Вы бачылі, што ён зрабіў? Маленькі. Не дапамог мне. Рабіў толькі горш. Добра, ще раз. Мне нават цікава, хто гэта глядзіць. Я бачу, 3 вьюерсы і 2 былі ў гэтых момантах. Хто такі контент прываблівае. Бо тут уже рано столькі шмат адбылося. Так, отойди от меня. Не падыходзь. Ты туды-сюды бадзяешься, тебя зразумела. Так, с мячом. Так, я тут поспел одну одинку взять. Еще одну одинку поспел. Так, тут я уже не подпрыгну. Тут я отбегу. Ну вот смог еще одну одинку себе забрать. Так, ты подпочиваешь, я ликуюсь. Отчепись. Отчепитесь от меня. Так, я нават подпрыгнула все ровно.
Так, треба ще пам'ятати, що у нас є такий стріл. Я вже не позабувся. Бо я у стресі. Все, у клинч пошли. Я не веду, сколько я там змог все ж таки себе здоровье набыть. Но вот поглядеть не поспеваю. Пакуемся. Со своим стрелом навод не побачу. Тебе ну ось, я навод не змог подпрыгнуть про NPC. Как отчепить? Ну все, это хамон. Хамон, сколько яшчэ яго біць, я не ведаю. Уже мне гульня кажа, пайди яшчэ пабадзяйся, знайдзі яшчэ сябе дадатковае здароўе, ці там яшчэ адзін сасуд пад душу, ці яшчэ амулет які знайдзі, здольнасць, потым вяртайся. Не зрозуміло, ад чаго я помер, ад NPC ці ад ворога. Ну так, можа яшчэ 15 хвілінак, 20 хвілінак паспрабуем, калі не атрымаецца, тады пойдзе гэта ў офлайн. Буду тады рабіць відео, калі атрымаецца, каб паглядзець, да, зрабіць перапынак патрэбна будзе. Так. Ну, от не разумею, у який бок потім рухатися, ці в правий, ці в левий, коли він мене затискає. Наверное, тих, хто глядять і не чекають, покуль я тут роз'ющу, не буду кричати і з глузду з'їду. Ні? Ви, коли так чекаєте, то это може не відбудеться. Можна ще про погоду порозмовляти так. При надвор'ї.
Я утікаю, він мене б'є, ось так він б'є. Я не веду, я навіть не бачу, тому що я гляжу на NPC в окол, що респауниться, і куди мені біжать. І куди мені бігчи. Так, не прыгай, мне не треба прыгать. Просто йдемо у клінч і все тут. Так, ликуемся, ликуемся. Сколько могли. Ох ты ж, ох ты. Ну от кольки по нему еще треба было траплять. Я не ведаю, кольки мы тут пробегали там с ним.
Бездонный колодец здоровья. Мне там на некоторых моментах пощастило отвлекаться. Ох. Треба было головне першим приходить, тоді у тебя не было такого відчування, що Силсон был простей за... не складаніший, Силсон был складаніший, ніж Hollow Knight. І таким же чином, що покуль это наближається до першого суддів у Силсонг. Это босс, подобный на по часі. Якщо завейкапив його, тут можна було лікуватися, але ж я на тебе не повірив тебе. Може гэты босс трэба праходить по часе, може тут зусім другие сенс не бить его, а просто выжить 5-10 хвилин, пободяться и все. Цудоўны дзень, каб адпачыць за любімай гульнёй.
займацца медытацыйнымі гэтымі справамі. Зноў і зноў са сваім сваякам пагутарыць, пабадзяцца, пабіцца, так. Так, лекаемся. Ну що ж ти прилетів так, а? Ти подійшов близько, спали. Серйозно, ти кайфуєш? Ну так. Так я чому мені подобається? Я ж, мені здається, коли Сілксон проходив, тоді вже, мені здається, ти якийсь кайф ловиш не тоді, коли ти там дослідуєш там локації, коли ось тобі трапляється якийсь моцний ворог, да, і ти повинен якимось чином його там одолеть, перемогти, і зрозуміти, може бути, що тобі ще потрібно чомусь навчитися, або чомусь знайти, так, його перемогти. Тому що це не тільки бойка така упарта, а яка ще інтелектуальна. То есть знайти, как бы менее тут пропакутывать, чтобы знайти эту стратегію, как все ж таки перемогти, так? Ну ось у этом есть сенс, мені здається, кайфу вот у таких гульнях. Ну для мене покуль що. Ну, і в той же час, конечно, ти чекаєш, коли тебе може пощастить. Так чомусь ти не... Гэта кнопка Б на лікаванне не здзейснілася. Вот, то есть мяне цалкам гэта не юшчыць, не раз'юшчыць, а ось так ужо у поток ты уваходзіш і пачынаеш уже як-то болей лепей рухацца там, заўважаць, што трэба, напрыклад, што не трэба тут скокваць, а лепей там прымаць удар ад ворага, чым пачынаць скокваць. Ну, і гэтак далей. То есть ёсць якийсь такі момант назірання. Ну, конечно, складаней тут распавядаць і яшчэ глядзець, што патрэбна рабіць. Якасць трохі знікае. Зараз яшчэ раз будзем сканцэнтравацца. Мне здаецца, што мы яшчэ паўгадзіны, можа, пабадзяемся, каб... Таму што калі ты ідзеш на перапынак і потом прыходзіш, нужно зноў лавіць гэтую плынь. І ўжо, калі не атрымаецца праз паўгадзіны, тады ўжо пойдзем на перапынак. Тады заўтра сустракаемся ў дзень, а ўвечары, мне здаецца, што мы будзем трохі занятыя, таму сёння стрыма не будзе, і таму мы перайшлі, распісанне трохі замянілася. Будзем да беларускіх стрымераў другіх прыходзіць, глядзець, што яны там робяць цікавага. Прилетел, напертел, так.
Ляжите, спите. Так, почекайте, чому не йде заряд.
Оп, хей, лалалей. Ідемо ще раз тут. Так, не прыгай. Завейкапил, а кто его просил? Никто. Який чудесний день. Який чудесний пень. Який чудовий день. Який чудовий пень. Спишь? Не спи. Не прыгаем. А, зачесался. Спим. Держим. Держим. Так, махаешь. Что махаешь? Так, отойди от меня. Не перешкоджай. Спить. Махаемся с ним такие. Это ж, ну все просто. Алгоритм, так? Спить. Так, перешкажнув мне трохи NPC з гэтым. Ну так было сапраўды неблага, так? Так, чекаем. Да, Twitch закрылся, так. Вертаемся в Twitch. Стрим Манагер.
Хоп, хей, ла-ла-лей. Не попались, но все. Своячок згублений. Що ж ти так згубився там? Так, ты помер, это добре. Притомність згубив, так? Поспел. Молитесь. Поспел сбегать. Что у меня не трималось? Так, мне уже, здається, рассинхрон пошел между картинкой и моим контроллером готовым. Так, а где это наш? Оба-на, оба-на. Так, робите это практикование каждый день, и спина болеть не будет. Так.
Не спешаемся. Маренька пришла, Маренька пришла. Можешь, ложись, ложись. Ничего, думали, что мы тут с вами у цятки гуляем. Так, ну, хотелось бы все ж таки его провести на стриме, а не в офлайне. Я уже так шмат тут бодяюся. Ну что вы летите до меня?
Згубили таймінг. Все, завейкапили тут. Нужно было это не робить. Он не поспел повернуться. Ой, так хорошо шли, так хорошо было. Тут нават ёсць якийсь-то таймінг, калі ты рухаешься, уже ведаеш, куды ён будет рухаться. А калі все гэта збіваецца, пачынаецца хаос. А есть у нас... Тут есть еще одна такая штука. Не это. Может, из гэта неприступным. Если что у нас на 2. Может вы гэта змяніць. Тормозим. Изменим наших этих маленьких вояров на то, чтобы быть еще... Ой, где у нас моцный панцир, так утячи. Утячи. Мы пойдем, утячим. Вот тогда шмат. Можа нам гэта дасць таксама, будем ісці у клінч. Паглядзім. Дапаможаце нам.
Так, я гэта яго звышгукавая хуткасць сцэны цалую, як той лавелас. Ну... Ён туды-сюды, а я ўсё туды-сюды, а па мне яшчэ там ляціць, я ўж не ведаю, тут можа... Буду сёння ўвечары ў офлайне медытацаваць, насалоджвацца гэтым момантам. Вам скіну потым відэо, паглядзіце, які білд быў. Усё ж такі эксперыментаваць, мне здаецца, так адчуваю, так само трохі тут. Ну, я нават тут, калі былі гэтыя маленькія нават наши рыцары, они могли трохи ўсё ж таки дапамагчы з гэтымі маленькім, потому что большая гэта шкода, что ты не можешь не нават знайсці месца, дзе тебе адлікавацца, так? Ці яны б'юць, ці ён б'е. Таму ўсё ж таки трэба, мне здаецца, захаваць гэтых наших маленькіх панцыраў. Я просто разумею, калі нават хтосьці прыйшоў без амулетах тых, якіх не знайшоў, тут нават была б, наверное, такая ж дупа. Ой, ну, конечно, тут можно у дырки гэтыя трапляць. Так, прыйшла цікавая ідэя наўпрост сесці у закуток і просто махаць цвіком. І я не ведаю, ці было, кстати, знаете, что цікава? Ёсць гэты час на то, что ты можешь... У тебя дают шмат на то, чтобы быть не... Ну, типа, тебе нельга трапіць, так, вось зараз я паспрабую, просто тому, что будем скончваць зараз, я паспрабую гэты момант тут абыграць, вось. Я ў закутку, я вот просто з імі махаюсь тут, типа, спею я дзе-небудь падлекацца. Я нават не буду нікуды бегчы. А вось зараз будзе цікава, што калі мы дабавім хуткасці да лікавання, штосьці зменіцца ці не. Зараз гэты паследні білд паспрабуем, да, зробім адпачынак, будзем падрыхтоўвацца да вячэрніх гэтых стрымоў. Хтосьці там будзе гэта вабіць. А я ўжо, ну, прост. Калі гэта так не адбудзецца, добра, будзем тада увечары офлайн, я тада буду тут змагацца. Так, гэта якое гэта было? Гэта было, так, гэта прыбраць, а было дзесьці на 3, так, ты на 3. Спрытнюху тада, калі мы не бегаем, мы тады гэта забіраем. І што у нас тут ёсць? Скокаваць назад таксама не мае сэнсу. Можна нават вось гэта вось узяць, вот нават вось такім білде, пайсці ў закуток і зараз паглядзім. Мне нават цікава. Я разумею, што там можна скокаваць і гэтак далей. А што калі вось дазволіць гульня, ці хто гэта тэставаў з такім вось не рухацца, в закутку пасядзець, просто адмахвацца, спрабаваць там, я не ведаю, себе здароўе гэтае набываць, можа і штосьці спрацуе.
Можна было бы, конечно, спробовать с 2 адзінкамі, там зусім, можа, ты ў плюс выйдзеш. Можа, не выйдзеш так. Наўпрост, я пайшоў за куток, бяжы сюды, будем с тобой тут сядзець. Ну, гэта была прыгожая тэорыя, конечно. Я яшчэ раз зараз паспрабую. Ты меня б'еш, а я павінен лікавацца, так? Яно чамусь не заўсёды гэта анімацыя працуе. Ці я не разумею, як яна працуе, чаму? Таму што ў меня нема душы. Это думаю, што душа ёсць. Ну тады мае сэнс. Мае сэнс, конечно. Ну, трэба таймінг для лікавання падбіраць. Ну, да, тэорыя была прыгожая. Можна было бы нават паспрабаваць двайным. Ці дадуць мне падлікавацца такім чынам. Ну, окей. Давайте яшчэ пару раз паспрабуем. Так, і тады пойдем на перапынак. То, што я шупальцы ўзяў, гэта надта прывабная хрень. Она будзе толькі мешаць зараз. Ну, неблага. Вось так, вырашыся, вось так. Што мы вынеслі? У тым, што мы атрымалі пашкоджанне, у нас ёсць гэтыя шупальцы, і яно дазваляць нам да якісь-то ворагаў усё ж такі дапамагае з гэтымі з маленькімі шупальцы, яны іх чапляюць. Таксама дае дадатковае пашкоджанне да гэтага асноўнага. І таксама таймінг, таму што нас можна чапаць, але ж таксама шупальцы ёсць, гэта не трапляюць да маленькіх. Гэта таксама плюс.
махае перада мной гэтым цвікам. Прымаў пашкоджанне. Трымаў лялей. Ай. Ну, зразумелі, так. Дзякуй, што былі на стрыме. Я не ведаю, колькі мы яшчэ біць гэтага чэліка. Буду тады медытаваць у адзіноце. Так, пабачымся, можа, на стрымах беларускіх стрымераў. І дзякуй, што прыходзіце. Прыходзьце заўтра. Можа, будзе якісь навіны на гэта. Адпачывайце. І всім тады пака. Так. Тынь.